Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай. Цудоўнага дня і настрою. З вами выдатная тэатральная актрыса Алена Баярова. І даследчык літаратуры Васіль Дранько-Масюк. А гэта значыць, што вы слухаеце падкаст «Літаратурны вір», прысвечаны лепшым беларускім айчынным культурніцкім дзеячам. Падпісвайцеся на нас, падтрымлівайце, стаўце падабайкі, а мы пачынаем. У мінулай серыі мы гаварылі пра украінскі перыяд жыцця Владзіміра Караткевіча, калі ён вучыўся ў Кіеўскім універсітэце імя Тараса Шаўчэнкі. Гаварылі пра яго першыя файныя творы, якія ён напісаў у пачатку 1950-х гадоў. Гэта былі казкі «Мужык і дзіва аднавокае», «Лебядзіны скіт», «Аўтух дамоўнік» і многія іншыя. Але першую вядомасць нашаму герою прынеслі не казкі, не апавяданні і не раманы з аповесцямі. Ён увогуле стаў вядомы дзякуючы выпадковасці. У сярэдзіне 50-х Уладзімір Караткевіч яшчэ дакладна не ведаў, кім хоча быць – настаўнікам, гісторыкам ці літаратуразнаўцам. Хаця літаратуразнаўствам займаўся вельмі актыўна. Напрыклад, апублікаваў вельмі неблагі артыкул пра Янку Купалу, яго родную вязанку, якую Караткевіч наведаў яшчэ будучы студэнтам Кіеўскага універсітэта ў 52-м годзе. Праўда, у вольны час ён актыўна складае вершы. Але не публікуе іх, а пасылае сваім сябрам для прыватнага, так бы мовіць, прачытання. І вось, о цуд! Нечакана для Караткевіча, у ліпенскім 7-м нумары часопіса «Полымя» за 55 год з'яўляецца ягоны верш «Машэка». Але дамо слова самому аўтару. Напісаў я за 9 год горы вершу, нават трагедыю белым вершам, жахліва трагічную. Але друкавацца і не думаў. У канцы першага года маёй настаўніцкай работы адбылося, аднак, нечаканае. Мінскі сябра папрасіў мяне даслаць яму вершы пачытаць. Я даслаў, як бывала і раней, а ён панёс іх у часопіс «Полымя». І раптам, улетку 1955 года я атрымаў нумар часопіса са сваім вершам «Машэка». Гэта пераламіла мой лёс. Гэты верш і напраўду здзівіў. А што ў ім было такога незвычайнага? Разумееш, у 55-м сучаснікі Караткевіча ў асноўным пісалі пра калгасы і саўгасы, пра подзвіг воінаў-вызваліцеляў, пра партызанскія аперацыі да адбудовы Беларусі. Іншыя, асабліва гістарычныя тэмы, стараліся так асабліва не закранаць. Апошні значны твор пра Машэку быў створаны як п'еса ў сярэдзіне 23-го года галоўным рэжысёрам першага беларускага дзяржаўнага тэатра Еўсцігнеем Міровічам. І гэта была баевічная рэч, дзе галоўны герой быў падобны да Робіна Гуда. Караткевіча ў Машэка таксама паказаны змагаром з магнатамі і рознага роду багацеямі. Але у адрозненні ад больш высакароднага разбойніка са спектакля Міровіча, ён знішчае ворагаў з большай садысцкай апантаннасцю і радасцю. Лісце алае засыпае роў, пушчу чорную апавіў туман, атачон з усіх 4 бакоў золкай восенню мой лясны будан. Стогнуць пад дажджом старчакі альхі, і ў будан з дрыгвы плыве золь зіма, у ім карэнні столь, ложак ліст сухі, ні агню няма, ні святла няма. Ад усіх я ўцёк, ад усіх я збег, буйным воласам да кален зарос, годы стаялі быццам белы снег. Горы панскіх цел мой Дняпро панёс. Нішчу я паноў, замкі іх палю, я ламаю іх векавы бізун.
Помшчу за маю бедную зямлю, за яе жальбу, за яе слязу. За яе красу, за яе любоў, што ў пакоях іх кветкай адцвіла. Цікі ветер хне раць сівых дубоў. Ночка нас з ножом, як братоў, звяла. Я стаю, як корч, у воўчай скуры ўвесь, зліўся з дрэвамі і гляжу на шлях. Цёмны я ўвесь, цёмны голы лес, толькі два агні свецяцца ў вачах. Конскі тупат там, бегма ў гушчыню, Затрашчаць у ноч пад нагой лаўжы, з дзікім свістам я коні супыню. і спячэцца пан на маім нажы. Ранкам на абрыў выцягну яго і скажу рацэ, што бушуе тут. Ты прымі, Дняпро, ворага майго, змый з маёй зямлі гэты панскі бруд. Лісце алае засыпае роў. Пушчу чорную апавіў туман. Атачон з усіх чатырох бакоў золкай восенню мой лясны будан. Упершыню ў пасляваеннай паэзіі быў паказаны брутальны, жорсткі, упэўнены ў сабе беларус, які перад ворагамі не згінаецца, а гатовы кожнага насадзіць на свой нож. Ну і ўвогуле Караткевіч быў, відаць, першым, хто пасля другой сусветнай вайны звярнуўся да вобраза знакамітага легендарнага нашага Машэкі. І вось тут я табе запярэчу, бо ў 45-м годзе дзед нашага з табой сябра, музыкі Сергея Пукста, Рыгор Пукст, завяршае працу над операй Машэка. А ў 47-м прэм'ера оперы адбылася ўжо на радыё. Думаю, Караткевіч тады, яшчэ школьнікам, слухаў гэтую оперу і звярнуў увагу на вобраз Машэкі. Ну а пасля палымянскай публікацыі звярнулі ўвагу як на здольнага паэта і на самога Караткевіча. Маладому аўтару нават даравалі відавочныя русізмы, якіх у вершы хапала, такія як «атачон», «лісце алае», «годы стаялі». Не будзе надта строгім. У каго у нас няма русізмаў? Не забывай, чалавек з расійскамоўнай сям'і, родам з Оршы, дзе мова Масквы дамінавала. Тут ты маеш рацыю. Галоўнае было тое, што верш Караткевіча спадабаўся. Праз некалькі месяцаў пасля публікацыі, у верасні 55-го, нашага героя запрашаюць на рэспубліканскую нараду маладых пісьменнікаў у Мінску. Праходзіла яна, калі быць ужо зусім дакладным, з 15 па 23 верасня. Сярод іншых юных талентаў былі запрошаны Геннадзь Бураўкін, Ніл Гілевіч, Рыгор Барадулін, Кастусь Цвірка. Сталыя калегі, а гэта такія як Максім Лужанін, Максім Танк, Аркадзь Куляшоў, ставіліся да творчасці гэтых юных талентаў дастаткова так строга. У тагачасным лімаўскім артыкуле мы, напрыклад, чытаем: І хоць на нарадзе было праслухана нямала твораў, аднак агульнае ўражанне засталося сумнаватае. Розныя вершы чыталі Цвірка, Клімянкоў, Нядзвецкі. Аднак вобразы, рытм і пачуцці ў іх як у братоў-блізняк. А пісалі ж гэтыя творы розныя людзі па характару, па густу, па светаадчуванню. На секцыі паэзіі былі сапраўдныя турботы старэйшых таварышаў пра лёс і будучыню паэтычных гаспадар. Многія творы маладых таварышаў пакутаюць на агульшчыну, голую рытарычнасць, перапеў адных і тых жа матываў. Значную частку твораў не трэба было выносіць на шырокае абмеркаванне. Але прыемнае ўражанне на прысутных зрабіў малады паэт Уладзімір Караткевіч. Яго вершы Машэка, Орша і іншыя атрымалі станоўчую ацэнку. У асобе Караткевіча мы маем здольнага паэта, які імкнецца гаварыць сваім голасам. У верасні 55-го наш герой канчаткова вызначыўся, кім хоча быць – прафесійным пісьменнікам.
Канчаткова свой поспех здольны паэт Караткевіч замацоўвае ў сакавіку 56-га, калі ў тым жа полымі выходзіць ягоны першы паэтычны шэдэўр «Заяц варыць піва». Гэты верш складзены пасля знакамітай прамовы Хрушчова, у якой асуджаліся сталінскія злачынствы. Нагадаю, што 25 лютага 1956 года на 20-м з'ездзе ЦК КПСС Мікіта Хрушчоў прачытаў знакаміты даклад аб кульце асобы і яго наступствах. У ім ішла гаворка пра масавы тэрор. Рэпрэсіі, злачынствы 30-50-х гадоў, віну за якія пераклалі выключна на Сталіна. Наступіў час, калі можна было кінуць хваліць Язэпа Вісарыёнавіча і пачаць пісаць пра што-небудзь простае, жыццёвае, утульнае, напрыклад, пра таго самага зайца, які варыць піва. Туман плыве з нізіны сівы, над Нівы голай і пустой. Глядзіце, заяц варыць піва, жартуюць людзі між сабой. А я ведушчым бачу зрокам, які ён прысеў каля агню, трыгубы, шэры, касавокі, і піва варыць з ячменю. Яліна іскрамі страляе, а ён прыладзіў кацялок і трэскай варыва мяшае, каштуе, сплёўвае на бок. І піва заяц варыць густа, а на закуску бурачок, трава, заечая капуста, галіна сінавых пучок. Зайчихы вып'юць памаленькай і дзеткам трошкі паднясуць, пужлівым галаском таненькім «Цвіцела морква!» завядуць. Пабачыш, не гані з абсады. Дай хоць на гэты дзень спакой. Павінна ж быць і ў зайца радасць перад халоднаю зімой. Павінна быць і ў зайца радасць перад халоднаю зімой. Караткевіч гэтым вершам як бы гаворыць, што хопіць ужо быць такімі пафаснымі і лжыва прыўзнятымі. Пора вучыцца жыць простымі пачуццямі, не баяцца радавацца жыццю, варыць піва, піць яго з тымі, каго любіш, і ўспрымаць жыццё як свята, дзе няма паляўнічых, гвалту, дзе ніхто нікога не палохае, і пачынаецца новае, на гэты раз па-сапраўднаму свабоднае жыццё. У гэты час усё ў Караткевіча складваецца як мае быць. Ягоныя вершы, Балада пра паўстанца Ваўкалаку, бацькаўшчына, Ялінка, рута ў халоднай расе, Вясна, рыбы ў падводных лясах, Сплятайце рукі, вадарод, Як размаўляюць звяры і птушкі, гісторыя з першым каханнем, Лісце, праменьчык. Спадарожніку зямлі, Перыядычна з'яўляюцца то ў маладосці, то ў полымі, то ў газеце літаратуры і мастацтва, чырвонай змене. Караткевіч працуе настаўнікам у аршанскай сярэдняй школе нумар 8, і яго любяць вучні. Ён рыхтуе сваю першую кнігу вершаў. А ў пятніцу, 26 красавіка 57 года, яго прымаюць у Саюз пісьменнікаў БССР. Рэкамендацыі далі Максім Лужанін, Анатоль Вялюгін і Алесь Бялевіч. Пачынаецца новы этап у жыцці пісьменніка Караткевіча. Праўда, там будуць і першыя расчараванні, боль, розныя эмацыйныя нечаканкі. Але пакуль яшчэ ж на двары канец 50-х. Уладзімір Семёныч, карыстаючыся хрушчоўскай адлігай, стварае падкрэсленай несавецкія вершы, скажам, пра паўстанца Ваўкалаку, пра князя Вячку. Караткевіч, як і некаторыя ягоныя калегі, думаў, што цяпер можна не прытрымлівацца дакучлівых правілаў сацыялістычнага рэалізму. Можна забыць пра страх і нарэшце быць самім сабой. Менавіта ў гэты час на літаратурны алімп узыходзяць Міхай Стральцоў і Васіль Быкаў. Пачынае здзіўляць нечакана вострай паэзіяй Алексей Пысін, вельмі цікава праяўляе сябе Барыс Сачанка, Алесь Наўроцкі, Іван Пташнікаў. Пачынае фарміравацца новая беларуская літаратура. Асмялелая моладзь пачынае ў друку выказваць незадаволенасць русіфікатарскай палітыкай Крамля. Напрыклад, у калектыўным артыкуле «Шанаваць родную мову» Газета літаратуры і мастацтва за 58 год, нумар 3, 8 студзеня. Студэнт мінскага архітэктурна-будаўнічага тэхнікума Васіль Голуб піша:
Не да гонару студыі «Беларусьфільм», што фільмы яе гучаць не па-беларуску, а Акадэміі навук БССР тое, што такія кнігі, як «Гісторыя БССР», «Гісторыя Мінска», «Беларускае мастацтва» выпушчаны ў свет у першую чаргу на рускай мове. Настаўнік валейкаўскай школы Смаргонскага раёна Мікола Прашковіч адзначае: Я ў мінулым годзе скончыў беларускае аддзяленне нашага універсітэта. Лекцыі на роднай мове мог слухаць толькі на занятках па беларускай мове і літаратуры, і ўсё. І я цяпер вельмі прадаваўся б за тых, хто там вучыцца, калі б яны слухалі і іншыя дысцыпліны на роднай мове. Уладзімір Караткевіч у гэты час не абмяжоўваецца вершамі, а пачынае пісаць першы беларускі гістарычны дэтэктыў «Дзікае паляванне караля Стаха», дзе ў алегарычнай форме, дзеянне фармальна адбываецца ў сярэдзіне 1880-х. Паказвае ўсю тую духоўную дэградацыю, якую займеў наш народ, запалоханы інфернальнымі дзікімі паляваннямі, гэта правобраз сталінскіх спецслужбаў. Акрамя таго, ён плануе напісаць шматтомную гісторыю Беларусі, якая б складалася з рыцарскіх раманаў, прыгодніцкіх апавяданняў і аповесцяў, казак і апрацовак легенд, вершаў і паэм. Дэбютуе як драматург. Яго п'еса на тэму акупацыі Магілёва часоў Другой сусветнай вайны «Млын на сініх вярах» атрымлівае заахвочвальную прэмію і па ёй здымаюць тэлеспектакль. Словам, да пачатку 1958 года ўсё складваецца добра, а затым пачынаюцца першыя нападкі ў друку. крытыкі пачынаюць кусацца. Цікава тое, што атаку на творчасць Уладзіміра Караткевіча пачалі не сталічныя журналісты, а родныя аршанскія. У газеце «Ленінскі прызыў», той самы, дзе Караткевіч у свой час дэбютаваў як паэт, яго вінавацяць у няўвазе да сучаснасці і ў захапленні перад нашай мінуўшчынай. Маладога пісьменніка нечакана падтрымлівае дэпутат Верховнага Савета БССР і СССР, старшыня праўлення Саюза пісьменнікаў БССР Пятрусь Броўка. Броўка выступае на 4-м пленуме праўлення Саюза пісьменнікаў СССР люты 58 года і з абурэннем кажа: Ёсць выпадак, калі адна раённая газета проста не зразумела свайго абавязку па выхаванню літаратурнай моладзі. Малады здольны беларускі паэт Уладзімір Караткевіч змясціў у часопісе «Полымя» цыкл вершаў. Былі ў гэтых вершах і некаторыя хібы, і фармалістычныя памылкі. Аршанская раённая газета, Караткевіч працуе ў Оршы настаўнікам, замест таго, каб па-дзелавому разабрацца ў творчасці маладого паэта, пакрытыкаваць, дапамагчы яму, абвясціла ледь не ўсе яго вершы заганнымі і стварыла маладому паэту немагчымую абстаноўку для работы. Пятрусь Броўка меў рацыю. Вакол Караткевіча пачынае складвацца цяжкая атмасфера. Як ратавацца ад такой атмасферы? Скарыстаўшыся шансам паехаць павучыцца на літаратурных курсах пры інстытуце імя Максіма Горкага, наш герой у канцы жніўня 58-га з'язджае ў Маскву. У лімаўскай анатацыі чытаем: 1 верасня 1958 года на вышэйшых літаратурных курсах у Маскве пачаліся заняткі 5-га набору слухачоў. Сярод пісьменнікаў, якія прайшлі творчы конкурс і залічаны на курс, маладыя беларускія паэты Уладзімір Караткевіч і Еўдакія Лось. У інстытуце чытаецца спецыяльны курс беларускай літаратуры. У гэты самы час, канец жніўня, пачатак верасня 58-га, у Караткевіча выходзіць першая кніга. Першапачатковая назва «Белая вясёлка» была заменена на «Матчыну душу» па парадзе рэцэнзента Анатолія Вялюгіна. Вялюгін, сам цудоўны паэт, вельмі спагадна выказваўся пра рукапіс. Да гэтай кніжкі нельга ставіцца так, як звычайна ў нас разглядаюць першы зборнік маладога аўтара. Зборнік Уладзіміра Караткевіча сведчыць аб спеласці і арыгінальным таленце паэта. Таму скажу адразу, кніжку абавязкова трэба выдаць. Але не ўсе выказваліся так жа добразычліва.
Рыгор Бярозкін у закрытай рэцэнзіі абураўся, што ў кнізе шмат вершаў на звярыныя тэмы. Заяц варыць піва, як размаўляюць звяры і птушкі. І вельмі мала твораў пра нашу гераічную сучаснасць. Алесь Яскевіч у быццам бы станоўчым артыкуле Асаблівасці паэтычнага голасу, апублікаваным у Ліме за 12 лістапада 58 года, на пачатку піша, што Караткевіч вельмі дакладна адчувае характар, чалавечае, жыццёвае, што яго творы асветленыя глыбокай народнай мудрасцю. але ўжо праз некалькі абзацаў папярэджвае, што Караткевічу трэба баяцца захаплення тэхнікай вершаскладання, якая, ператвараючыся ў самамэту, можа загубіць паэзію. а таксама, што ў аўтара матчынай душы Былі ёсць памылкі фармалістычнага характару, якія яму трэба пераадольваць. Іван Кудраўцаў у артыкуле «Маладыя галасы» Гэта полымя, 59 год, нумар 1. лае Караткевіча не за адрыў ад сучаснасці, не за кніжнасць, за якую упікаў Бярозкін, а за... Слабае мастацкае вырашэнне тэмы. Тут маюцца на ўвазе вершы «Спадарожнік» і «Орша». Кудраўцаў піша: На падзею сусветнай гістарычнай важнасці, запуск нашай краіны штучнага спадарожніка зямлі, паэт адгукнуўся вершам бясколерным, прымітыўным, які ні ў якай меры не перадае значнасці таго, што здзейснілі савецкія людзі. Ну, вядома, не перадае значнасці. Шэпчуць лісцем па жоўклым таполі, зоры робяць за кругам круг. Я не бачыў цябе ніколі, мой маленькі нябесны друг. Як можна савецкі спадарожнік назваць маленькім другам? Кудраўцаў не спыняецца. Ён піша далей, што прымітыўны, мастацка-бездапаможны верш Орша. Для паказу сваёй любові да роднага горада аўтар не знайшоў прачулых слоў, свежых паэтычных вобразаў, а задаволіўся першымі, што трапілі пад руку. Як толькі цёмнай ноччу вочы свае закрываю, адразу я Оршу бачу, з яе няяркай красой, з бярозамі над аршыцай, з вясёлым сонейкам мая, з блакітам першых пралесак у косах каханай маёй. Найбольш жа куслівым быў паэт-сатырык, былы сталінскі вязень Мікола Хведаровіч, які не толькі напісаў некалькі адмоўных артыкулаў, але на працягу некалькіх гадоў стварыў шэраг нясмешных пародый на вершы Владзіміра Сямёнавіча. А вось цікава, у Караткевіча былі саюзнікі? Ну вось, хто-небудзь, акрамя Броўкі, яго абараняў? Караткевіча абаранялі літаратуразнаўца Владзімір Калеснік, дзіцячы пісьменнік Алесь Якімовіч, але іх галасы, шчыра кажучы, патаналі ў незадаволеным гуле крытычнай большасці. Ну і што Владзімір Сямёнавіч, мо прыслухаўся да прэтэнзій, стаў менш кніжным і фармалістычным, больш пачаў звяртаць увагу да сучаснасці, так? Караткевіч, як памятаем, уцякае ад усяго гэтага ў Маскву. У сваім першым лісце, дасланым з тагачаснай сталіцы СССР Янку Брылю, у пачатку кастрычніка 58-га ён пісаў: Атрымалася так, што Масква проста жарэ чалавека. І вось я цэлы месяц хадзіў з разяўленай зяпай па музеях, парках, канцэртах, быў паўсюль, ад нарады славістаў, дзе хвіліны 3 размаўляў з Глебкам, і да блытаных завулкаў за Масквой ракой. Паўсюль сляды мінулага. Усё жывое, усё цудоўнае. Кожным вечарам проста не мог сядзець у пакоі, так клікаў горад. Так хацелася проста жыць, дыхаць, лавіць гукі, фарбы, пахі. Дайшло да таго, што блукаў у Царыцыне некалькі гадзін па мокрых нетрах і схапіў запаленне лёгкіх, якое перанёс на нагах. Акрамя таго, на лекцыях па гісторыі мастацтва ён адкрывае для сябе жывапіс Героніма Босха і Пітера Брейгеля старэйшага і складае 2 вершаваныя шэдэўры, прысвечаныя гэтым майстрам паўночнага адраджэння. Ён таксама піша аповесць «Сівая легенда», дашліфоўвае дзікае паляванне караля Стаха, пачынае працу над каласамі пад цярпом тваім.
Рыхтуе да друку новую кнігу вершаў «Вячэрняя ветразі», пра якую абураны Іван Кудраўцаў у далейшым скажа, што ў вершах, прысвечаных бацькаўшчыне, ізноў няма ніякіх адзнак сучаснасці. Зацікавіўся кінематографам і пачынае пісаць свае першыя кінасцэнарыі. Словам, нягледзячы на высілкі сваіх добразычліўцаў, чхаць хацеў Караткевіч на ўсё тое, што яму раілі, за што ганілі, папярэджвалі, павучалі і нават пагражалі. Хрушчоўская адліга працягвалася, і было ўражанне, што ніякія Кудраўцавы і Федаровічы не перашкодзяць. Але ў канцы 50-х крытыкі і калегі-добразычліўцы толькі пачалі пакусваць нашага героя. Сапраўднае паляванне адбудзецца ў першай палове 60-х. З'явяцца новыя і вельмі небяспечныя паляўнічыя. Напрыклад, сумна вядомы крытык Якаў Герцовіч. Праз некалькі гадоў пытанне «быць ці не быць» Уладзіміру Караткевічу ў беларускай літаратуры будзе стаяць надзвычай востра. Але пра гэта ў наступнай серыі. Надоўга не развітваемся. Гэта падкаст «Літаратурны вір». Падпісвайцеся на нас, падтрымлівайце, стаўце падабайкі. Да пабачэння. Да сустрэчы! Літаратурны вір. Вір падзей, вір пачуццяў, вір мараў шалёных. Разам з Васілём і Аленай.